Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры! Цудоўна, што вы далучыліся да нашай кампаніі. Будзе цікава і весела. Дарэчы, пра цікавае. Чарговае адкрыццё вучоных, Лесік? Не, Дарынка, але гэты факт стаў для мяне сапраўдным адкрыццём. Давай, Лесік, што цікавага ты знайшоў? Усе вы ведаеце, што горы ў нашай краіне цяжка адшукаць. Сапраўды, высокіх няма. Так, узгоркі. Ёсць і ўзвышшы, і на шмат якіх з іх стаяць замкі. О, я бачыла! Навагрудскі замак. Дакладней тое, што ад яго захавалася. Некалькі веж пабудаваны на высокай гары. Вось-вось, Кася. І я быў упэўнены, сябры мае, што Навагрудская гара самая высокая ў нашай краіне. Дык яна і ёсць самая высокая. Не, Кася, найвышэйшай кропкай у Беларусі лічыцца іншая гара. А, памятаю! Мы пра яе ў добраранку ўжо гаварылі, але я назву забыла. Найвышэйшая кропка Беларусі – гара Дзяржынская. Безумоўна, гледзячы на яе збоку, не ўражвае. Сапраўды! Малюпасенькая горачка, найвышэйшая кропка Беларусі. Гучыць як жарт. Кася, трэба ўлічваць, што гара Дзяржынская знаходзіцца на мінскім узвышшы. А мінскае ўзвышша, як я даведаўся, самая высокая частка ўсёй Беларусі. І адпаведна, калі гара Дзяржынская найвышэйшы пункт мінскага ўзвышша, яна аўтаматычна самая высокая кропка нашай краіны. Ну і ну! Хто б падумаў, што горачка ў 12 прыступак скок будзе вышэйшай за магутную Навагрудскую гару. Падман зроку! Не падман, Кася, проста большая частка Дзяржынскай гары схавана пад зямлёй. Ага, мы бачым толькі яе шапку, ці хутчэй пампон ад шапкі. А амаль уся вышыня Дзяржынскай гары аж 345 метраў над узроўнем мора. Хаваецца ў нетрах мінскага ўзвышша. Уяўляеце? А нагадайце, калі ласка, ці далёка ад Мінска знаходзіцца гэты цуд? Невысокая горачка, якая лічыцца самай высокай кропкай Беларусі. У 30 кіламетрах ад сталіцы і ў 20 ад Дзяржынска. Ой, лапай падаць! Зганяем, Лесік, а? На вяршыню Дзяржынскай гары скокнем з разбегу. Абавязкова. На выходныя заплануем, Кася. А зараз час глядзець мультфільм. Ура! Глядзім, сябры! Ну як, сябры, адпачылі? Адпачылі, Дарыначка, і набраліся натхнення у адрозненні ад бараша. Які цалкам пераключыўся на спорт, стаў марафонцам. А як вы думаеце, сапраўдныя, не мульцяшныя авечкі таксама хутка бегаюць? Я чытаў пра іх і магу расказаць. Дарэчы, пра гэтых жывёл ходзіць нямала міфаў. Тады давайце бліжэй пазнаёміцца з авечкамі і даведаемся, што праўда, а што міф. Большасць з нас упэўнены, што авечкі неразумныя, бяскрыўдныя і безабаронныя стварэнні. А гэта не так? Насамрэч, авечкі надзівакемлівыя і ў іх выдатная памяць. Гэтыя жывёлы ўмеюць сябраваць і заступаюцца адна за адну. Яны могуць як след і нападаць, калі зазяваешся і падыдзеш да іх занадта блізка. О, так! Я на свае вочы бачыла такія разборкі. Асабліва часта авечка можа нападаць, абараняючы свой маладняк. Ну, а бегаюць авечкі хутка, як бараш у мульціку. Нягледзячы на свой спакойны выгляд, авечкі даволі хутка бегаюць і лёгка пераадольваюць складаныя перашкоды на сваім шляху. Майце на ўвазе, дзяўчынкі і хлопчыкі. Назіраючы за авечым статкам, даследчыкі заўважылі, што асабліва моцна сябруюць бараны. Яны разам заступаюцца за слабых і, калі трэба, плячо ў плячо б'юцца з ворагамі. Малайцы! Адзін за ўсіх і ўсе за аднаго.
Цікава, а як даследчыкі даведаліся, што авечкі разумныя? Вучоныя шмат часу за імі назіралі і выявілі, што гэтыя сціплыя на выгляд жывёлы за 2 гады могуць запомніць і пасля распазнаваць каля 50 чалавечых твараў. Недасягальны вынік нават для некаторых людзей. Сапраўды, выдатная зрокавая памяць. Даследчыкі таксама заўважылі, што авечкі разумеюць выраз чалавечага твару і аддаюць перавагу усмешцы. Нават авечцы прыемна, калі ёй усміхаюцца. О, так! А яшчэ авечкі знаходзяць выхад са складанага лабірынта. Тады і праўда, авечкі разумныя жывёлы. Яны не толькі кемлівыя, але і гуллівыя. І наогул вельмі пазітыўныя і жыццярадасныя жывёлы. Калі-небудзь мы абавязкова пазнаёмімся з імі бліжэй. А зараз час глядзець мультфільм. І як вам бараш? Не чакалі ад яго такіх каментатарскіх здольнасцей? Асабліва упэўнена ён выглядаў з мікрафонам. Хаця каментатар без мікрафона – гэта не каментатар. Не скажыце. Ёсць у свеце такія арыгіналы, якім мікрафон не патрэбны, бо іх голас мацнейшы за гул самалёта на ўзлёце. Хто гэта, Лесік? Слухайце і здзіўляйцеся. Што за дзіўная птушка, Лесік? Аднавусы званар. Адна з самых гучных птушак у свеце. Няўжо гэтая маленькая птушка так гучна спявае? Песня аднавусага званара з амазонскіх лясоў дасягае 125 дэцыбелаў на піку гучання. Нават самалёт на ўзлёце шуміць цішэй – 120 дэцыбелаў. Уражвае, калі яшчэ параўнаць памер самалёта і памер аднавусага званара. Званар у даўжыню усяго 28 сантыметраў, а важыць усяго 250 грамаў. Але ў яго вельмі магутныя мышцы на жываце, і ён умее надзвычай шырока раззяўляць дзюбу, што спрыяе гучным спевам. Паглядзіце, маленькі, але які гарласты. Мікрафон гэтай птушцы адназначна не патрэбны. Песня аднавусага званара перавышае болевы парог для чалавечага вуха – 120 дэцыбелаў. О, яго нават слухаць балюча. Ой, добра, што гэты званар-гарлапан жыве далёка ў амазонскіх джунглях. Не тое можна было б аглухнуць, сустрэўшы яго дзесьці ў лесе. Ну, здзівіў я вас. Яшчэ як, Лесік, птушка гучнейшая за самалёт. Дзіва дзіўнае. Але ад рэкордаў прапаную перайсці да мульціка. Глядзім, сябры. Тэатр! Я таксама, як Нюша, люблю артыстычна расказваць розныя гісторыі. А ў школьных спектаклях любіш удзельнічаць, Кася? О, заўсёды, калі запрашаюць. Толькі тэкст на памяць вучыць Кася не вельмі любіць. Ад сябе на хаду прыдумляе. Гэта называецца імправізацыя, разумнік Лесік. Талент у мяне імправізаваць. А я думаў, лянота. Ты проста мне зайздросціш. Было б чаму. Так, годзе, сябры. Так і да сваркі можа дайсці. Не, гэта мы так пасміхаемся. А ведаеце, якую традыцыю я ўвяла б на школьных спектаклях, дзе ўсе ролі выконваюць дзеці? Адмяніла б заняткі ў дзень спектакля. Таксама добрая ідэя, Лесік. Зрабіць раз у месяц дзень творчасці, без усялякіх урокаў, адны творчыя майстэрні, спевы, маляванне, тэатр, танцы. Лесік адгадаў тваю задумку? Не, у мяне іншая ідэя была. Так, дарослым акцёрам пасля спектакля на сцэну выносяць што? Кветкі. Правильно, кветкі. А чым можна парадаваць маленькіх акцёраў, якія зачаравалі гледачоў сваёй бліскучай гульнёй? Паветранымі шарыкамі. О, імі таксама можна. Але яшчэ лепш
закидать усю сцену цукерками. От такой колькости солодкага у маленьких актераў забаляць зубы, і наступны свой спектакль яны доўга не сыграюць. Ой, Лесик, тебе просто шкода, что такая блескучая идея с цукерками пришла в голову мне, а не тебе. Мы выслухали ваши ідэі, маленькія тэатралы. Ну а зараз я прапаную зноў завітаць у госці да нашых старых сяброў смяшарыкаў. Глядзі мультфільм. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Цудоўнага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Богатого на веселые сюрпризы. І добрыя адзнакі. А мы сустрэнемся з вами, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!